14 чэрвеня 1867 году у Рэчыцы нарадзіўся Мітрафан Віктаравіч Доўнар-Запольскі, будучы класік беларускай гістарыяграфіі і беларускай этнаграфіі. Адразу скажу, чаму мы лічым яго класікам, а таму, што яго навуковыя высновы і сёння маюць каштоўнасць, яны не састарэлі. Не ўсе, зразумела, аднак большасць. А калі высновы не старэюць, гэта ёсць першая прыкмета класіка. Ён паходзіў з дробнай шляхты, беззямельнай. Вучыўся ў Кіеўскім універсітэце, скончыў Кіеўскі універсітэт, літаратурна-гістарычны факультэт, потым там абараніўся і набыў ступень магістра па гісторыі, потым доктара па гісторыі, потым зрабіўся прафесарам таго ж самага Кіеўскага універсітэту імя святога Уладзіміра. А ў 1907 годзе стварыў уласны прыватны камерцыйны інстытут, вельмі прагрэсіўную навучальную установу, дзе навучаліся дзяўчаты, акрамя хлопцаў. Это было вельмі вялікая рэдкасць. Навучаліся не толькі праваслаўны, а таксама прадстаўнікі іншых канфесіяў, і каталікі, і пратэстанты, і іудэі. Гэта таксама было вельмі прагрэсіўна. Вось ён быў заснавальнік, уладальнік, прафесар, дырэктар, усё адной асобе. 10 гадоў. Пакуль рэвалюцыя не скончыла з гэтым глупствам. І не ўсё адышло да народу. Народ забараніў гэты інстытут. Навошта народу камерцыйны інстытут? Сапраўды, калі няма ніякай камерцыі. Дык вось, чым нам цікавы сучасным беларусам Мітрафан Доўнар-Запольскі? Акрамя таго, што ён класік. Па-першае, нам цікава тое, што менавіта ён у сакавіку 18 года склаў праект утварэння ў Мінску беларускага дзяржаўнага універсітэту. І мы ведаем, што ў 20-е гады такі універсітэт быў адкрыты, ён існуе сёння, аднак праект, ініцыятыву высунуў менавіта Мітрафан Доўнар-Запольскі. Па-другое, мы ведаем, што у вёсну 19 года ён па замове ўладаў БНР, Беларускай Народнай Рэспублікі, напісаў невялікую брашуру, усяго 14 старонак, асновы беларускай дзяржаўнасці. І яна была надрукаваная ў Вільні і ў Гародні на беларускай мове, на расейскай мове, на нямецкай мове, на французскай мове, а крыху пазней і на ангельскай. І вось да гэтай брашуры ён праклаў карту, якую стварыў, этнаграфічная карта беларускага племені. І гэтую брашуру чальцы беларускай дэлегацыі на Версальскай мірнай канферэнцыі распаўсюджвалі сярод дэлегацый розных краін. На вялікі жаль, прадстаўнікі вялікіх дзяржаў не хацелі нічога ведаць і чуць пра беларусу. Нейкія там беларусы, дзяржаву сваю хочуць мець. Мы ведаем і сёння, многія здзіўляюцца, навошта беларусам дзяржава? А мы ведаем, што нам дзяржава патрэбная. І больш за тое, мы ведаем, што шмат якія народы не маюць сваёй дзяржаўнасці. І сёння, напрыклад, курды, іх там за 35 мільёнаў, а дзяржавы не маюць. А ў беларусаў ёсць. Нам вельмі пашанцавала. І трэцяе, што нам цікава сёння, гэта кніга Доўнара-Запольскага «Гісторыя Беларусі». Яна была напісана на расейскай мове. І ён у 26 годзе хацеў выдаць у Мінску. Аднак, калі пачыталі камуністычныя рэцэнзенты, яны вельмі раззлаваліся. А дзе ж класавая барацьба? Не было там ніякай класавай барацьбы. А дзе ж барацьба пралетарата за сваю вольнасць? Таксама не было. Бо Мітрафан Доўнар-Запольскі высоўваў на першы план жыццё народаў, а не жыццё дзяржаў. А галоўнымі чыннікамі развіцця грамадства ён лічыў, па-першае, этнаграфічныя працэсы, узаемадзеяння паміж рознымі этнасамі, па-другое, развіццё эканомікі і, па-трэцяе, развіццё тэхналогіяў. Вось, напрыклад, вы на Лешцы знайшлі, зрабілі паравую машыну, наш увесь свет пераўтварыла, таксама як электрычнасць, таксама як камп'ютары. Вось што была галоўная, на яго думку, а не класавая барацьба. І таму яго абвінавацілі у том, што ён рупар, рупар нацыянал-дэмакратаў, што ён варожа ставіцца да савецкай улады, хоць нічога ён там пра савецкую уладу не пісаў, не чапаў яе. Вось, і яму загадалі ад'ехаць з Мінску. Куды хочаш.
каб цябе тут не было і духу. І ён ад'ехаў у Маскву, там працаваў у сельскагаспадарчай акадэміі імя Цеміразева, быў такі навуковец сельскагаспадарчых навук у навучна-даследавальскім інстытуце Футры і гэтак далей. І ў 1934 годзе ў верасні памёр. А гэтую кнігу выдалі ўпершыню толькі праз 60 гадоў яго смерці у Мінску. Пераклалі на беларускую мову і выдалі. Потым і на расійскай мове выдалі. Аднак за 60 гадоў 3 главы з кнігі недзе згубіліся. І там 8, 9, 10 глав няма. Аднак і так гэта велізарная кніга вельмі цікавая. Вось такія былі дасягнення Донара Запольскія, якія прымушаюць нас узгадваць яго сёння. Што тычыцца яго агульнай навукова-гістарычнай канцэпцыі, так ён лічыў, што дзяржаўнасць на землях Беларусі прынеслі варагі, а варагі былі не скандынавы, а заходнія славяне. Вось гэта ён меў на ўвазе полацкае княства. І ён таксама лічыў, што вялікае княства літоўскае, якое ўтварылася ў 13 стагоддзі, яно пашырала сваю тэрыторыю галоўным чынам мірным шляхам праз Хаўрус паміж заслабелымі князямі варажскай Русі і вельмі актыўнымі і агрэсіўнымі князямі заходняй Беларусі, якая тады мела назву Літва. Вось такая гісторыя.